Словы, якія дапамагалі мне падчас разважанняў аб прыняцці нацыі, і словы, якія таксама натхняюць мяне ў гэтую хвіліну, яны паходзяць ад Езуса. Не вы мяне выбралі, але я вас выбраў. І прызначу вас на тое, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Ян 15:16. Я ўдзячны Пану Богу за дар салезянскага паклікання і за ласку святарства. Я таксама ўдзячны Пану Богу за дар поўні святарства, які праз асобу святога Айца, Папы Францішка, я сёння атрымаў як дар. Я прашу вас, арцыепіскоп Клаўдій, перадаць святому Айцу маю сыноўнюю адданасць, маю падзяку, і што са свайго боку прыкладу усе намаганні, каб апраўдаць давер мантыльніка і быць той асобай, якая сама першы дзень па дню ідзе наперад у духу навяртання і сапраўднага служэння бліжнім. Я таксама ўдзячны і вам за тыя словы, за словы настаўлення, пажаданняў, з якімі вы звярнуліся да маёй асобы. Ваш асабісты прыклад любові да касцёла нашай маці, адданасці і клопату нашаму беларускаму народу таксама годны для таго, каб і я ў сваім жыцці наследаваў. Для мяне таксама вялікі гонар быць дапаможным біскупам і ўзрастаць у гэтым служэнні побач такой асобы, як наш мітрапаліт Тадеуш, першы біскуп, якога я пазнаў як Лапчук у 1990 годзе, калі мне эксцэленцыі ўдзялілі сакрамент канфірмацыі. Давяраюся вашай айцоўскай мудрасці і вашай таксама абецы, асабліва ў гэты момант, калі я буду рабіць першыя крокі ў сваім служэнні. Давяраюся таксама і біскупу Юлію, менавіта быць такім старэйшым братам, які дапаможа у служэнні нашай мінска-магілёўскай архідыцэзіі, асабліва той частцы на Магілёўшчыне. Я ўжо сёння у гэтую хвіліну для мяне сапраўды ўрачыстую хачу падзякаваць усім святарам і нашай мінска-магілёўскай архідыцэзіі, і гродзенскай дыцэзіі, адкуль паходжу, падзякаваць кансакраваным асобам, вернікам, дзецям, моладзі, асабліва маім сабракам, на рукі ксяндза-дэлегатара Віктара Гайдукевіча, падзяка ўсёй салезянскай сям'і, салезянам, салезянкам, салезяным супрацоўнікам, за іх падтрымку, за іх добразычлівасць і за іх зразуменне. Прашу вас усіх і надалей падтрымліваць мяне сваёй малітвай. Дзякую таксама за прысутнасць святароў, асоб кансакраваных з Магілёўшчыны. Прашу вас, сардэчна прашу вас, прыняць мяне як свайго. І так, як заклікае Папа Францішак, дзесьці ісці перад вамі, каб паказваць дарогу, дзесьці ісці паміж вамі побач вас, а часамі ісці і ззаду, каб вучыцца ад вас. Дэвізам свайго біскупскага служэння я абраў словы, якія атрымаў на пачатку сваёй законнай і святарскага шляху у навіцыяце. Cui Deus est, omnia est. У кім ёсць Бог, у таго ўсё ёсць. Бо сапраўды, калі з намі Бог, хто супраць нас? Альбо калі мы з'яднаныя з ім, для нас няма рэчаў немагчымых. Дзякую вам за вашу прысутнасць і яшчэ раз давяраюся вашым малітвам. Пахвалёны Jesús.